Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Моя сённяшняя суразмоўца, пісьменніца Алена Брава, адна з самых папулярных беларускіх творцаў. І, конечно, калі мы гаворым пра кніжную выставу «Кірмаш», якая толькі што адбылася ў Мінску каля стэнда выдавецтва, дзе выдавалася новая кніга Алены Бравы, было немало чытачоў, немало тых, хто захацеў пазнаёміцца з яе творчасцю. Вітаю вас, Алена, добрый дзень. Прывітанне. Беларускія аўтаркі выпрацоўваюць свае спосабы маўлення, шукаюць свой арыгінальны стыль, пишут свое тело и душу, позбавляются страхов ды комплексов, набывают свободу про слово. И слово это менавіта беларускае. Вось гэта ваши словы, а я познаёмлю наших телегледачоў с той, кто у нас у гостях сёння. Алена Брава, беларуская пісьменніца, журналістка, нарадзілася ў горадзе Барысаве. Пасля заканчэння факультэта журналістыкі БДУ пэўны час жыла з мужам і дачкой на Кубе. Па вяртанні працавала ў барысаўскай раённай газеце «Адзінства». Алена Брава, аўтарка кніг «Каменданцкі час для ластавак», «Рай давно перанаселены», «Дараванне» і іншых. Творы перакладалі на нямецкую, рускую, украінскую мову, друкаваліся ў часопісах Беларусі, Расіі, Даніі. Алена Брава, лаўрэатка шэрагу літаратурных прэмій, у тым ліку прэміі амерыканскага выдавецтва «Вольны стралок», «Сярэбраная куля» за аповесць «Даравання». Атрымала медаль імя Константина Сімонова. Ну, перш чым пачаць размову пра вашу творчасць, я хацеў бы некалькі слоў сказаць пра сваё ўражанне ад вашай першай аповесці, якую я прачытаў у маладосці, «Каменданцкі час для ластавак». Вы ведаеце, наколькі гэта было свежа, наколькі ад гэтага узнікла шмат асацыяцый, наколькі гэта аказалася, ну, скажам, так сказать, той літаратурай, якая працягвала традыцыі самых лепшых твораў сусветнай літаратуры. Так што дзякую вам за тое ўражанне, якое ваша аповесць аказала на мяне. Дзякуй. Алена, вы адзначаеце, галоўная тэма маіх кніг – супраціўленне таму, што адбірае ў чалавека свабоду, нішчыць яго індывідуальнасць. Супраціўленне вялікай стандартызацыі. А вось твор, які дэманстраваўся на выставе, твор, які называецца «Садомская яблыня», гэта таксама пра супраціўленне. Садомская яблыня – гэта дрэва, якое расце паблізу мёртвага мора. Яно мае плады, падобныя да вялікіх сакавітых яблыкаў, але ўнутры гэтых пладоў няма ні мякаці, ні соку. То бок садомскі яблык – гэта метафара чагосьці прыгожага, але пустога ўнутры. Такая назва рамана – гэта намёк на пэўныя устаноўкі, пэўныя патрыархальныя стэрэатыпы, якія ўжо аджылі сваё у мінулым часе, але працягваюць часам транслявацца і перашкаджаюць чалавеку развіваць сваю асобу. Галоўная гераіня рамана – это вобраз досыць палемічны, і па сутнасці гэта раман пра такую цярплівасць, звыклую нерашучасць, якую псіхолагі яшчэ называюць вывучанай бездапаможнасцю. Праз гэтую сваю пасіўнасць гераіня шмат разважае, правільна разважае, але нічога не робіць. І па гэтай прычыне, на жаль, для яе ўсё складваецца досыць змрочна, але ў фінале ёсць для яе надзея, бо, як вядома, самыя моцныя маразы перад надыходам вясны і самая цёмная ноч перад світаннем. Заўсёды людзей, якія любяць літаратараў, цікавяцца іх творчасцю, цікавяць псіхалогія творчасці. Ну, я разумею, што «Каменданцкі час для ластавак» – гэта эмацыйнае ўражанне, так сказаць, ад таго, што вы бачылі, ад таго, што вы добра ведаеце. Як пісаліся астатнія творы, як нараджалася задума вашых твораў? Ну, калі я толькі пачынала пісаць прозу, то я прыглядалася да досведу сябровак, сваячак, знаёмых,
блізкіх мне жанчынаў. З часам я упэўнілася, што пэўныя праблемы, якія стаяць перад жанчынамі, гэта не толькі вынік нейкіх сцэнараў бацькоўскага выхавання, а гэтаксама іх перажываюць жанчыны ў масавым маштабе, то бок тут ідзе гаворка пра пэўныя сацыяльныя канструкты, пра пэўныя заканамернасці. Мне стала цікава ўжо з гэтага боку прыглядацца да жыцця жанчынаў вакол мяне і спрабаваць аналізаваць ўсё ж такі гэтыя заканамернасці. У такім разе пэўная новая оптыка стала выяўляцца ў маіх творах, бо мне гэта все было вельмі цікава і насамрэч гэта сапраўдныя праблемы, аб якіх варта сёння казаць, бо казаць аб праблемах гэта шлях да развіцця грамадства. Нават калі гэтыя праблемы выклікаюць пэўную палеміку, паказваюць некаторыя ракурсы новыя, нязвыклыя, то пра гэта варта казаць, каб грамадства развівалася і рухалася наперад. Звернемся да вашых цытат. Пішаш, вядома, таму, што кніга патрабуе ўвасаблення. Тым не менш, заўсёды спадзяешся на эмацыйны рэзананс, на сустрэчу з чытачом, які разумею, як успрымаюць самыя розныя людзі вашы творы. Вы ведаеце, пэўны час я уяўляла, што мае творы перш за ўсё будуць цікавыя для жанчын, прыкладна майго веку, чыя маладосць і сталенне прайшлі ў СССР. Потым я пабачыла, што мне пішуць, тэлефануюць і прыходзяць на сустрэчы зусім розныя жанчыны, ад студэнтак да кабет пенсійнага веку. Часам некаторыя крытыкі прадракалі, што мужчыны не стануць чытаць, прынамсі пазнейшыя мае раманы. Аднак абавязкова, калі я недзе сустракаюся з чытачамі, абавязкова там будуць мужчыны з маімі кнігамі ў руках. То бок вельмі складана вызначыць пэўны ўзроставы і гендерны, так бы мовіць, партрэт майго чытача. Я прыйшла да высновы, што ўсё ж такі гэта людзі, розныя людзі, якія цікавяцца тымі праблемамі, якія я узнімаю. Наколькі наш чытач гатовы да, скажем, такіх новых тэм, якія палягаюць, як бы мовіць, з зоны камфорту, якія выклікаюць, можа, нейкія спрэчкі, можа, нейкія думкі і, можа, нават нейкую нязгоду. Вось, чытаеш творы, ты абсалютна не згодны з аўтарам, абсалютна не згодны з яго пазіцыяй, і ў той жа час гэта літаратура, і ў той жа час ёсць чытач, і ў той жа час трэба лічыцца з тым, што гэта чытач ёсць. Здараецца так, што адзін і той жа мастацкі твор выклікае захапленне ў адных людзей, а ў іншых ён выклікае татальнае непрыняцце. Гэта нармальна, бо ўсё ж такі кожны чалавек глядзіць праз сваю прызму на мастацкую творчасць. І гэта, я лічу, вельмі добра, што ўзнікаюць такія творы палемічныя, з палемічнымі, неадназначнымі героямі. Гэта добра, калі пісьменнік стварае такога персанажа спрэчнага, не працуе, як у літаратуры мінулага, над такім вось плакатным, ідэальным персанажам. Я лічу, што гэта добра, калі ёсць пра што паспрачацца ў творы, бо ў рэшце рэшт праз спрэчку нараджаецца ісціна і грамадства рухаецца наперад праз абмеркаванне, праз палеміку. Алена, як вось адчуваюць сябе жанчыны-творцы ў беларускай літаратурнай прасторы? Сёння ў беларускую літаратуру прыйшло шмат цікавых жанчын-аўтарак, пісьменніц, паэтак, перакладчыц. Яны адчуваюць сябе самастойнымі гульцамі на літаратурным полі. Яны раскрываюць у сваіх творах новыя тэмы, альбо карыстаюцца новай оптыкай для раскрыцця звыклых тэмаў. Насамрэч, гэта вельмі важны працэс, які выводзіць беларускую літаратуру на новы сусветны ўзровень, бо сёння ува ўсім свеце вялікая цікавасць да жаночай творчасці,
да твораў, напісаных жанчынамі, твораў, якія транслююць жаночы досвед і паказваюць розныя бакі жаночага існавання. Вы ведаеце, я аднойчы даволі давно глядзеў адну праграму па тэлебачанні, дзе Алесь Адамовіч адказваў на пытанне якраз пра жаночую прозу. І калі ён адказаў, што вось ва ўяўленні Наташы Ростовай гэта напісаў мужчына. І, напэўна, пра Наташу Ростову жанчына-пісьменніца напісала б, канешне, крыху па-іншаму. Менавіта так. Вы дзеліце літаратуру на жаночую і мужчынскую? Я лічу, што такі падзел правамоцны. Насамрэч, на працягу стагоддзяў пісьменнікамі былі пераважна мужчыны, і таму у сусветнай культуры трансляваліся менавіта вобразы мужчынскай свядомасці, у тым ліку і жаночыя вобразы, вось якраз тое, пра што вы казалі, і асобныя жанчыны-аўтаркі, іх не так было і шмат у мінулых стагоддзяў, не мянялі гэтай агульнай карціны, яны проста не маглі яе змяніць. Але, на шчасце, часы мяняюцца, у літаратуру прыйшлі жанчыны, прынеслі свой досвед з першых вуснаў. Гэта такі досвед, якім яго ніколі не напішуць, не раскажуць мужчыны. Вось у наш час вартая кніга можа кануць у нябыт, не раскаштаваная чытачом, калі пра яе не гавораць, не пішуць у медыа. З іншага боку, шум вакол кнігі не гарантыя таго, што яна вартая. Што, на ваш погляд, патрэбна, каб кніга стала бестселерам? Якія крытэрыі адбору кніг у вас як у чытача? Ну, беларускі бестселер – гэта, па-мойму, рэч такая даволі загадкавая, бо насамрэч у нашай сітуацыі цяжка казаць пра тое, ці выстрэліць кніга, ці не. Увогуле у свеце існуе такое, што вось пісьменнік піша, а потым працуе каманда. То бок рэклама, маркетынг, працуюць медыі, і гэтак твор паступова прасоўваецца, твор паступова ідзе да чытача. І нам не перашкодзіла пэўныя такія інструменты сучасныя ўжываць у прасоўванні кніг менавіта для таго, каб было больш беларускіх кніг, бестселераў, як вы кажаце. Што да маіх чытацкіх густаў, то апошнім часам я больш перачытваю таго, што ўжо чыталася. Мае густы літаратурныя мяняліся з цягам часу, але некаторыя творцы са мной прайшлі праз усё жыццё. Прыкладам, я магу бясконца перачытваць старонкі дзённікаў Кафкі, кнігі Набокава ці кнігі нашага Міхася Стральцова. Ну, а ўвогуле я шукаю у літаратурным творы цікавую нестандартную будову, структуру тэкста, шукаю арыгінальны, індывідуальны аўтарскі стыль, выкшталцоную мову, і то бок вось такія творы мне цікавыя. Ну, такім чынам вы амаль адказалі на пытанне нашай анкеты. Што для вас значыць патрыятызм? Любіць сваё. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Шмат такіх кніг, але найперш гэта кнігі Караткевіча, Богдановича і Стральцова. Што для вас родная мова? Гэта мова, якую я выбрала, каб пісаць на ёй. Гэта мова незалежнай краіны Беларусь. Што ж, дзякуй. Вельмі важна, калі ў чалавека ёсць выбар, і калі ён свядома выбірае тое, што яму патрэбна ў жыцці. Мне б хацелася, канешне, каб многія выбіралі беларускую мову як патрэбную мову вам у жыцці, не толькі каб чытаць кнігі. А я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім суразмоўцам маім была выдатная пісьменніца, адна з самых вядомых пісьменніц Беларусі, Алена Брава. Усяго найлепшага, да пабачэння.